Магчыма, вы гэтага не адчуваеце, але злачыннасць у Беларусі вельмі моцна змяняецца. Вось тры асноўныя рэчы, якія варта ведаць. Па-першае, колькасць злачынстваў вельмі скарацілася, але ў гэтым няма нічога асаблівага. Толькі за апошнія 10 гадоў колькасць зарэгістраваных злачынстваў зменшылася ў 2 разы. Вау! Ну, вау і не вау, таму што насамрэч такі ж самы працэс адбываўся ў многіх краін свету. Напрыклад, мы можам взяць Злучаныя Штаты, Польшу ці Расію, то там колькасць злачынстваў таксама зменшалася. Ва ўсім свеце гэты працэс называецца Big Crime Drop ці Great Crime Decline. Другая важная рэч – гэта тое, што злачынствы, якія ўчыняць беларусы, таксама змяняюцца. Крадзяжы дагэтуль застаюцца самым папулярным злачынствам, але іх колькасць за апошнія 10 гадоў скарацілася ў 3 разы. Рабаванняў таксама стала ў 3 разы менш, а разбояў у 8. Пры гэтым всё большую папулярнасць маюць злачынствы, якія 10 гадоў таму мелі супермаргінальнае значэнне. Напрыклад, кіберзлачынствы, лічба якіх з кожным годам расце. Трэцяя важная рэч, якую трэба ведаць, гэта тое, што розніца ў злачыннасці паміж рознымі рэгіёнамі Беларусі ўсё ж заўважна. Калі паглядзець на злачынствы ў самым крымінальным раёне, то яны здараюцца цягам году ажно ў 5 разоў часцей, чым у самым спакойным раёне. Калі ж глядзець на ўзроўні абласцей, то па колькасці злачынстваў на 1000 жыхароў лідарскае месца займае Мінская вобласць. Вось і ўсё. Калі вам спадабалася гэта відэа, то калі ласка, падзяліцеся ім у сваіх сацыяльных сетках.